Ідэя змяніць прафесію касметолага на выкладчыка у Аліны Карнялюк з'явілася ўсяго год таму. Кажа, паштурхнулі калегі. Дзяўчына вырашыла рэалізаваць амбіцыйны праект – адкрыць адукацыйны цэнтр. У ролі стартавага капіталу уласныя зберажэнні і сродкі дзяржаўнай субсідыі. Знала я о ней уже давно, где-то примерно 1,5 года назад, еще когда работала, и мы помогали. Когда я работала в салоне, и мы помогали другим девочкам ее оформлять. И вот когда же я уже ушла в свободное плавание, тоже решила ей воспользоваться. Субсидия была актуальна. Я думаю, что для всех, кто желает, это очень неплохая помощь от государства. Потратили мы ее на косметику, на кушетки. То есть вложили, скажем так, в дело, в бизнес, в развитие. Механізм атрымання дзяржаўнай дапамогі не складаны. Неабходна стаяць на ўліку беспрацоўных і падрыхтаваць асабісты бізнес-план. Пасля звярнуцца ва ўправленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне гарцы райвыканкама. Там праекты ацэняць і вырашаць, наколькі ён жыццяздольны. Памер субсідыі 11 бюджэтаў пражытковага мінімуму, а для рэгіёнаў з высокім узроўнем беспрацоўя і для арганізацыі дзейнасці ў сельскай мясцовасці ці малых гарадах 15. За 11 месяцаў года агульная сума такога віду дзяржаўнай дапамогі у Брестской области склала амаль 400 тысяч рублей. В случае, если невозможно подобрать безработному подходящую работу, безработный желает заниматься видами самозанятости, предпринимательской, ремесленной деятельностью, деятельностью по оказанию услуг в сфере агроэкотуризма, эти виды деятельности, они определяются приоритетные решениями горрайисполкома. Сярод традыцыйна жаночых спецыяльнасцяў цырульныя касметычныя паслугі, гандаль. У мужчын самыя папулярныя аўтаперавозкі, будаўнічыя і аздабляльныя паслугі. Часцей за падтрымкай звяртаюцца ў буйных гарадах, але расце актыўнасць і ў малых. З пачатку года іх жыхары атрымалі 72 субсидии. Данный вид деятельности, он интересен безработным, развивает их предпринимательскую активность, развивает их деловую инициативу. Развивать у себя прадпрымальніцкія здольнасці 3 гады таму вырашыла і Алеся Крапчук. Жыхарка Жабінкі вырашыла перабудаваць былы гараж пад мультикультурны цэнтр. Зараз тут і дзіцячы куток, і спартыўная зала. За сродкі субсідыі набылі дываны для йогі, мэблю і люстэркі. Подумала, что, наверное, мои организаторские способности пора бы уже проявить, и захотелось открыть вот что-то подобное. Там было много вариантов на самом деле, и вот как-то постепенно со временем. Если дают шанс, значит, нужно им воспользоваться. Сказали, что сделать, выполнили все условия, и получилось. И на самом деле помогло. И Алеся и Алина адзначаюць, падтрымка своечасовая. Але і пра ўласныя намаганні забываць не трэба. Тады, упэўнены, усё атрымаецца. Евгения Мороз, Роман Филюсич, телерадиокомпания «Брест».